На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю вас! Сёння 4 лютага. Адмыслова для вас мы распавядзем пра тое, што ні ў якім разе нельга абмінуць. Выдадзім квіткі на юбілейны фестываль «Уладзімір Співакоў запрашае». Пазнаёмім са складам марозаўстойлівых удзельнікаў лютага фэсту. Пагаворым пра моду ў жывапісе з мастаком Сямёнам Дамарадам. І гэта далёка не ўсё, што чакае вас у сённяшнім выпуску. Заўтра ў сталіцы можна культурна правесці час, хадзіўшы на спектакль «Спакуснік» паводле п'есы Владзіміра Платонова. Гэта авантурная камедыя становішчаў з элементамі незвычайных калізій упершыню пастаўлена ў антрапрызным тэатральным праекце з папулярнымі акцёрамі Марыяй Аронавай, Александрам Фякліставым і Данілам Співакоўскім. Спектакль прыдуманы артыстамі і рэжысёрам Уладзімірам Лапцявым. Авантурна заблытаная гісторыя, дзе інтрыга і падзеі імкліва пераварочваюцца з ног на галаву. Будзе прадстаўлена вам заўтра ўвечары. Што адбываецца гэтымі днямі ў культурнай прасторы краіны, даведаемся з наступнага сюжэта. Гэтыя юныя артысты толькі восенню упершыню селі за парты. У якасці замежнай вывучаюць кітайскую. І ўжо сёння захапляючы не толькі размаўляюць, але і спяваюць на мове паднябеснай. Свае лінгвістычныя і музычныя здольнасці вучні дэманструюць падчас творчага конкурсу. Са сцэны першакласнікі віншуюць гледачоў з Новым годом. Откликнулись на нашу инициативу почти все школы, которые изучают китайский язык. Первые, вторые, до 6 класса. Потому что для старшеклассников есть уже в республике конкурс, который называется «Конкурс знатоков китайского языка». Дарэчы, менавіта кітайскую мову ў якасці замежнай выбіраюць усё больш школьнікаў. Толькі ў сталіцы вывучаюць адразу ў 5 школах і гімназіях. Мы в прошлом году разработали стратегию развития изучения китайского языка и культуры. Это и проведение возможных стажировок в Китайской Народной Республике, для того, чтобы наши специалисты могли пообщаться с носителями языка. Это привлечение китайских специалистов. Это и вопросы подготовки учебников, учебных пособий. Язык – это мост взаимопонимания, это мост дружбы. Поэтому именно по этой цели мы организовали именно такое мероприятие. Дальше, может быть, мы тоже походные мероприятия, может быть, тоже в Китае это проводим. Для дзясяткаў удзельнікаў гэты фестываль стаў не проста конкурснай пляцоўкай, але і сапраўдным адкрытым урокам у творчым фармаце. Праз музычныя, танцавальныя і нават акрабатычныя нумары вучні дзеляцца сваімі ведамі пра ўсходнюю краіну, а значыць, разам яшчэ бліжэй знаёмяцца з яе культурай. Для таго, каб не прамінуць значную падзею, варта ведаць пра яе загадзя. Таму паведамляю, 10 лютага ў сталічным палацы рэспублікі у межах 5-га юбілейнага фестывалю «Уладзімір Співакоў запрашае» упершыню ў Беларусі выступяць зоркі сусветнай оперы Ганна Нятребка і Юсіф Эйвазаў. Канцэрт адкрыццё фестывалю, у якім знакамітымі салістамі будуць выкананыя лепшыя оперныя арыі, пройдзе ў суправаджэнні Нацыянальнага філарманічнага аркестра Расіі пад кіраўніцтвам маэстра Владзіміра Співакова. Палепшыць вечар панядзелка дапаможа і музычны тэатр «Тут заўтра Казанова». Казанова Брэйдбурга і аўтара лібрэтта Яўгеніі Муравёвай сучасны малады чалавек, які валодае выдатным пачуццём гумару і ўмее жартаваць над сабою. Мюзікл-комікс «Казанова» – гэта новая версія жыцця знакамітага героя, палюбоўніка, распаведзеная творчай групай студэнтаў-акцёраў універсітэта культуры і расійскіх пастаноўшчыкаў. Мовай гратэску, іроніі, жарта ў адтачэнні запамінальнай музыкі. 8 лютага 15-годдзе дзіцячага еўрабачання будзе маштабна адсвяткавана вялікім канцэртам пад назваю «Чароўнасць». Ствараць адпаведныя ўрачыстасці настрой будуць удзельнікі шматлікіх міжнародных фестываляў і конкурсаў. У тым ліку першая прадстаўніца нашай краіны на еўрабачанні Вольга Сацюк, прадстаўніца леташняга конкурсу Хелена Міраі, фіналістка нацыянальнага адбору Анжаліка Пушнова і многія іншыя. Канцэрт пройдзе пры ўдзеле Нацыянальнай школы прыгажосці. 6 лютага ў акадэмічным драмтэатры імя Якуба Коласа ў Віцебску можна схадзіць на пастаноўку «Шагал, Шагал» – своеасаблівы гімн гораду маладосці Марка Шагала. У 20-е гады, калі адбываюцца падзеі ў спектаклі, тут быў цэнтр палітычнага і культурнага жыцця. Адпраўляючыся ў Парыж, мастак не здагадваўся аб сваёй будучай славе пра тое, што больш ніколі не ўбачыць родных. Яны ажывуць пазней на яго халстах.
Пастаноўку здзейсніў заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Валерый Баркоўскі. На чарзе па традыцыі цікавыя паведамленні з замежжа. Барабаншчыкі і танцоры суправаджаюць дзясяткі ярка ўпрыгожаных сланоў па вуліцах Коломба, сталіцы Шры-Ланкі. Будыйскі фестываль праводзяць тут ужо каля 4 дзесяцігоддзяў запар. Пачынаецца працэсія каля храма Гангарамайя. Гэта адна з галоўных святынь сталіцы, а таксама і ўсёй дзяржавы ў цэлым. Гэта вельмі прыгожае і велічнае шэсце. Я вельмі шчаслівы, што прыехаў сюды менавіта зараз. Сланоў для свята збіраюць па ўсёй краіне. На самым вялікім з іх галоўны аб'ект шэсця багата ўпрыгожаная пагада. У ёй замацаваны посуд, у якім, як мяркуюць мясцовыя жыхары, утрымліваюцца астанкі Будды. Для шры-ланкійцаў слон сімвал свяшчэннай мудрасці, непераможнасці і царскай годнасці. Паводле легенды, царыцы Майі, маці Будды, прысніўся белы слон, што ўзвясціў аб хуткім нараджэнні вялікага сына. Працягласць маршруту параду 3,5 кіламетры. І па ўсёй яго даўжыні можна ўбачыць тысячы гледачоў, сярод якіх шмат замежных турыстаў. Працягваецца фестываль 3 вечары запар. Дадаму крыху важкасці і трываласці наступнай навіной. 10 лютага ў сталіцы пройдзе штогадовы фестываль цяжкой музыкі «Люты фэст». Для ўсіх аматараў фолк, фэнтэзі, вікінг, трайбл і мелодык дэс-метала люты стане сапраўды лютым. Разагрэюць шчодзённую атмасферу гурты «Племя», «Адарві-рок», «Омут», «Рэлікт» і іншыя. А цяпер у падтрымку тэмы распавядзем, што яшчэ цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце шоу-індустрыі. Беларуская спявачка Ніна Смірнова, папулярная арыгінальнымі каверамі на Лану Дель Рей, Крысціну Агілеру і Алішу Кіс, нарэшце выпусціла дэбютны сінгл «Чую цябе». Песня некалькі разоў перапрацоўвалася. Эксперыментавалі як з акустычнай версіяй, так і з супернагружанымі гукамі. Першы варыянт нарадзіўся яшчэ летам з імправізацыі. Ніна запісала на тэлефон за 20 секунд першае, што прыйшло ў галаву. Музыку напісаў Павел Рыжыкаў. Спявачка пракаментавала, што на песню хоча зняць кліп. Яна вобразная. Хачу праз відэа данесці трохі больш сэнсаў. Увогуле не хочацца ствараць музыку дзеля самой музыкі, каб пакласці яе на паліцу. Мобі прадставіў кліп на трэк «Простая анархія». З альбома ўсё было выдатна і нішто не прычыняла боль, рэліз якога вызначаны на 2 сакавіка. У цэнтры сюжэту 2 іншапланецяніна, якіх сыгралі сам Мобі і Джулі Мінц. Яны падарожнічаюць у часе і наведваюць зямлю, на якой не засталося чалавецтва. Музыкант апісаў відэа лаканічна «Пост-апакаліпсіс. Адзінота, моя сяброўка і я». Рэжысёрам чорна-белага шэрага стаў Роб Гордан Брэлвер, які здымаў для Мобі апошнія кліпы. Як адзначыў сам выканаўца, назва трэка ўзята з верша ірландскага паэта Уільяма Батлера «Етта». «Скажи што-небудзь» ужо 3-й кліп у падтрымку альбома Джасціна Тімберлейка «Мужчына лесу», які выйшаў 2 дні таму. Можа быць, відэа не так мільгае фарбамі і эфектамі, як мінулыя 2. Але гэты кліп сапраўды каштаваў здымачнай групе немала намаганняў, так як здымаўся адным дублем. Дзеянне разгортваецца ў шматпавярховай лакацыі будынку Брэдбері Білдинг, размешчаным у Лос-Анджелесе і які з'яўляецца помнікам архітэктуры. Героямі сталі самі музыканты, каманда Джасціна і кантры-група Крыса Стэплтона, з якім Тімберлейк і зладзіў дуэт. За суткі кліп на Ютубе праглядзелі больш за 2 мільёны чалавек. Дакументальны спектакль «Антыгона» паводле п'есы Сафокла пройдзе 10 лютага з адноўленым акцёрскім складам. Ідэя спектакля ўзнікла на семінары «Каштоўнасць, адказнасць, будучыня», праведзеным па тэхналогіі Аспен-семінара культурна-сацыяльнага праекта, накіраванага на кансалідацыю лідараў з розных сфер, на стасункі і культурны дыялог. Удзельнікі семінара і сталі героямі «Антыгоны». Рэальныя людзі распавядаюць асабістыя гісторыі. 24 студзеня ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага адкрылася выстава легендарнага спартыўнага фотографа Льва Барадуліна, прымеркаваная да 95-годдзя мастака і 23-х зімовых алімпійскіх гульняў.
публіцы прадстаўлены здымкі, што сталі класікай сусветнай фатаграфіі. Вінтажныя аўтарскія адбіткі, якія раней не экспанаваліся ў Беларусі. Леў Барадулін – мэтр савецкай і ізраільскай фатаграфіі. Працуючы ў самым папулярным выданні СССР «Аганёк», ён аб'ездзіў увесь свет, здымаючы алімпіяды і ўсе значныя спартыўныя падзеі. Далучыцца да гісторыі спорту вы можаце да 25 лютага. 7 лютага ў Гомельскім дзяржаўным каледжы мастацтваў імя Сакалоўскага плануецца вечар класікі. Яго зладзіць мінскі маладзёжны камерны аркестр. Саліраваць будзе піяніст-віртуоз, лаўрэат больш як 15 міжнародных конкурсаў Кірыл Кідук. У 10 гадоў ён дэбютаваў на вялікай сцэне ў якасці саліста сімфанічнага аркестра Белдзяржфілармоніі. У 2009 годзе заваяваў і прэмію, і прыз глядацкіх сімпатый на міжнародным конкурсе «Клавер Олімп» у Германіі, стаўшы адзіным пераможцам у гісторыі, які выйграў адначасова абедзве ўзнагароды. У праграме канцэрта творы Моцарта, Баха, Шапена, Гайдна і іншых кампазітараў. У Нацыянальным мастацкім музеі праходзіць выстава «Паэтыка пейзажа» Сямёна Дамарада. Гэты майстар спрабаваў сябе бадай ва ўсіх жанрах, ад манументальнага жывапісу да нацюрморта. Аднак апошнія 20 гадоў ён засяродзіўся на пейзажы. Мы сустрэліся з Сямёнам Уладзіміровичам, пагаварылі пра моду ў мастацтве і як дасягнуць непадабенства да іншых мастакоў, што працуюць у гэтым жа накірунку. Здравствуйте, Семен Владимирович. Художников-пейзажистов множество. Как стать уникальным среди них? Надо, мне кажется, просто быть честным по отношению к себе и миру, и быть самим собой. Не идти по следу кого-то, а пытаться выразить себя, свое отношение к миру. Вы монументалист, владеете техникой витража, мозаики, работали в жанрах натюрморта и портрета. Как решились полностью посвятить себя пейзажу? У меня отец был художник, график. Жили мы в Бобруйске. Мы часто очень выезжали на природу. Мы даже ночевали с ним под плащом, бывало. Вот это начало, это отношение к природе, к пейзажу именно оттуда. Когда уже повзрослел, в студию художественную стал ходить Беляева Бориса Федоровича. С ним мы ходили на природу, и на пароходе по Березине мы спускались. Мы были постоянно в контакте с природой, и это влияло и откладывалось. И я потом начал сам уже позже, когда поступил в училище художественное, когда приезжал домой на каникулы, писал этюды. Мне почему-то кажется, что художник-пейзажист может просто с утра до вечера наблюдать за природой. Художник не делает это специально, вот так пришел, камень нашел, сел и смотришь даль. Он постоянно в природе, постоянно думает о ней, он ее впитывает каждую минуту. Я в городе иду с мастерской через парк, все наблюдаю, как отражается дерево в луже, какие ветки на этих деревьях, как они меняются, появились гнезда вдруг. Постоянно что-то находишь. Вас называют продолжателем миссии Витольда Белыницкого-Берули. Многие художники воздействуют, но Белыницкий-Беруля – белорусский художник. Он остро чувствовал природу, и я, конечно же, стремлюсь достичь такого же умения передать чувство к родной природе. Поэтому, да, конечно, Белыницкий, Карасев, и Рущиц, и многие белорусские художники, не белорусские, русские, тот же Нестеров. У вас есть работы, которые никто никогда не видел и не увидит? Есть, конечно. Я ведь не только писал пейзажи. У меня есть эксперименты, желание где-то по-другому все это увидеть и написать, допустим, в жанре фигуративной композиции или натюрморте, или в другой технике. Можно и констелляции делать. Хочется, как ребенку, вот взять и сделать какой-то ход другого направления. От чего вы боитесь больше? Неприятие искусствоведами, либо поклонниками вашего творчества? Мне кажется, наоборот, сейчас мир требует шокирующих даже порой моментов. Умышленно делать шаги такие, мне кажется, мне в моем возрасте уже поздно. Будь я моложе, может быть, я делал бы такие шаги и более решительно. У меня есть какие-то идеи, может быть, я осуществлю их как-нибудь. Спасибо, Семен Владимирович, и бесконечного вдохновения вам.
На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!